Все, написала. І я написав. Доброго ранку, сябры. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Привітання! А ми тут вирішили добрые слово подяки своим дзённічкам написать. Дзённічкам? Справа ў тым, што сёння дзень дарагі дзённік. Я не ведаў. Потап, а у тебя есть дзённік? Ну, не школьные, у якія адзнакі настаўнікі ставяць, а такі, каму ты свои сакрэты давяраеш. Не, няма. Лічу, што гэта справа дзяўчынак з дзённікам сакрэтамі дзяліцца. Я таксама так спачатку лічыў. Але потым я яго угаварыла. І зараз у мяне таксама ёсць асабісты дзённік. Я амаль кожны вечар свае самыя яркія ўражанні ад дня записываю. І я записываю, а потым так цікава ўсё перачытваць, нібы ты нанова ўсе эмоцыі перажываеш. Потап, паспрабуй, табе спадабаецца. Добра, паспрабую. Дзяўчынкі і хлопчыкі, тым, хто не дзеліцца сваімі думкамі з асабістым дзённікам, раю таксама паспрабаваць гэта рабіць. Я калі дзённік завяла, лепш у школе сачыненні пісаць стала. Гэта так. І потым ты нібы пісьменнік, пішаш гісторыю свайго жыцця. Цікава ж? Добра, лічыце, што мяне і ўсіх гледачоў вы угаварылі. А потым раскажаце нам свае ўражанні. А зараз давайте першы запланаваны мульцік глядзець. Ку-караку! Ой, што гэта з табой? А я паспрабую здагадацца. Ты, Лесік, пра пеўняў прапануеш пагутарыць? Менавіта так, Потап. Прапаную пагуляць разам з гледачамі у веру-не веру. А тэмай гульні няхай будуць гэтыя галасістыя стварэнні. А чаму толькі пра пеўняў? Давай тады і пра курачак. Пра курачак мы ўжо гаварылі, і зусім нядаўна. А пытанні ты падрыхтаваў? І пытанні, і мультфільм, з якога мы якраз і пачнем. А зараз увага! Мы пачынаем гульню «Веру-не веру», прысвечаную пеўнікам. Лесік, табе слова. Так, пытанне першае. І яно будзе для Касі. Слухаю. Ці верыш ты, Кася, што пеўні сваім кукарэканнем надвор'е прадказваюць? Ну і пытанне ты прыдумаў, разумнік. Тут і метэаролагі іншы раз надвор'ем памыляюцца. А ты захацеў, каб пеўню прагноз прадказвалі. Не, я не веру. А вось нашы продкі верылі. Праўда? Яны лічылі, што калі певень заспяваў адразу пасля захаду сонейка, чакай змены надвор'я. Заспяваў пасля 9 гадзін вечара, пойдзе дожджык, а калі пасля 10 гадзін вечара, будзе яснае надвор'е. Абавязкова гэта праверу, калі паеду ў вёску да бабулі. О, і мяне з сабой вазьмі. Я таксама праверыць хачу. Добра, Кася, запрашаю цябе ў госці да маёй бабулі. Яна будзе рада. Мы гуляць будзем ці ў госці збірацца? Слухайце другое пытанне. Яно для цябе, Потап. Так. Ці верыш ты, што менавіта певень з'яўляецца адным з сімвалаў Францыі? Ну не, французы б не выбралі сабе такога задзіру ў сімвалы. Кася, пытанне не табе, а Потапу. Маўчу. Адказвай, што таксама не верыш, Потапчык. А я бачу малюнак, дзе французы былі ў выглядзе пеўняў намаляваны. Таму адкажу, што веру. І правільна робіш, што верыш. У 18 стагоддзі французы выбралі сімвалам сваёй краіны менавіта пеўня. Але чаму? Выбралі б хаця б Паўліна. Ён такі ж моднік. А французы лічаць, што певень лепш усяго перадае іх тэмперамент. Яны храбрыя, самалюбівыя і запальчывыя, як і пеўні. Так, а зараз пытанне будзе для вас, дзяўчынкі і хлопчыкі. Папрашу не падказваць. А я і не збіралася. Я, калі буду ведаць правільны адказ, дык моўчкі вам кіўну. Глядзіце на мяне. Кася! Ой, маўчу. Задавай сваё пытанне, разумнік. Значыць так. Пытанне для гледачоў такое. Ці верыце вы, што менавіта певень з'яўляецца самым галоўным у куратніку? Што вы гаворыце? Раніцай певень будзіць кур? І не толькі іх, а і астатніх жыхароў вёскі, як закукарэкае. Кукарэку! Кукарэку! А яшчэ гледачы гавораць, што певень паказвае курачкам ежу, якую знайшоў. Во як! І што яшчэ?
А, нават спрэчкі паміж курачкамі вырашае? Як суддзя, я гэтага не ведала. Значыць, большасцю галасоў адказваеце, што верыце. І правільна робіце. Певень сапраўды самы галоўны ў куратніку. Ну все, на пытанне адказалі. Глядзім мультфільм. Пачакайце з мульцікам. Так несумленна. Гледачы адказалі правільна. Потап таксама. Толькі адна я з адказам не справілася. Можна ў якасці выключэння мне яшчэ адно маленечкае і простенькае пытанне, а? А інакш настрой у мяне пагоршыцца. Ну добра, Кася, слухай. Ну? Ці верыш ты, што пеўні і куры з'яўляюцца нашчадкамі дыназаўраў? А гэта я ведаю. Мы пра гэта ўжо гаварылі. І я добра запомніла, што пеўні і куры нашчадкі дыназаўраў. Так? Правільна, Кася. Яны так жа добра арыентуюцца ў прасторы, хутка бегаюць, добра бачаць і пры неабходнасці выбіраюць правільную тактыку паводзін. Я малайчына! І зараз усе трымалі па балу за правільны адказ. І ўсім нават проста неабходна адпачыць і новы мульцік паглядзець. Пажадана пра маю любімую Машу. Я так і думаў, што ты яго загадаеш. Глядзім. А зараз я прапаную падвесці вынікі адной цікавай разважалкі. А гэта якой? А вось якой, глядзіце. Здравствуйте, меня зовут Соня, и сегодня я хочу вам загадать одну очень интересную загадку. Попробуйте отгадать ее. Зеленый, но не елка, колючий, но не ежик, не ест, а пьет, хоть очень мало, от родины далеко, но можно встретить в любой квартире. І вы, вядома, здагадаліся, пра што была разважалка. Гэта кактус. І вось малюнкі імёны нашых сённяшніх пераможцаў. Гэта Алеся Воробьёва з Капыльскага раёну. У яе кактуса нават імя ёсць – Жорык. Вельмі ён у цябе сімпатычным атрымаўся, Алеся. Цудоўны кактус намалявала Ефрасінька Раутовіч з Фаніполя. Ён з кветачкай-зорачкай на баку. Як заўсёды парадавалі нас Кірыл, Міраслаў і маленькая Анжалічка Кур'яновіч з Мінска. Вось іх малюнак. І яшчэ адзін ліст і малюнак, слухайце. Вітаю вас! Мяне завуць Ірына Зелянкевіч. Мне 5 гадоў. Жыву ў Паставах Віцебскай вобласці. Люблю танчыць, спяваць і маляваць. Мне будзе вельмі прыемна, калі вы пакажаце мой малюнак. Алоўкамі я намалявала некалькі кактусаў і пустыню вакол. Хацела яшчэ дожджык намаляваць, але сястра сказала, што ў пустыні дожджыку не бывае. Спадзяюся, што перамагу. І мы віншуем цябе, Ірынка, з перамогай. Ты малайчынка. І нагадваем, што ты, як і ўсе нашы сённяшнія пераможцы, атрымаеш невялікія падарункі ад нас і часопісаў «Умняша». А зараз глядзім яшчэ адзін мультфільм. А з намі на совесть выйсці хочуць. Упэўнены, што будзе чарговая разважалка. Вот зараз і паглядзім. Прывітанне! Всем привет! Я София. Попробуйте отгадать то, о чем я сейчас вам расскажу. Это такая штука, которая может вести вверх или вниз. Она может быть прямой или кривой, чистой или грязной. Она может быть узкой или широкой. Она может скрипеть, сломаться. На нее можно выбежать. Если не смотреть под ноги, можно упасть, встретить друга, поболтать часок-другой. Она может быть парадная, каменная, чердачная, пожарная. В фильме «Гарри Поттер» она меняет направление. Ух ты, якая класная разважалка! Ты малайчына, Софійка, сапраўдная разумніца! А я, шчыра кажучы, не ведаю адказу. А вось нашы гледачы ведаюць. Сябры, напишите і намалюйте нам, калі ласка, тое, пра што толькі што расказвала Софійка. Свои отказы досылайте на наш поштовый адрес 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці на электронны добраранак tv@gmail.com. Пераможцы, як заўсёды, атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». А зараз надышоў час развітвацца. Жадаем усім добрага і цікавага дня. Сонейка і шчырых усмешак сяброў.
Пам'ятайте, ми зустрінемося, як завсёды зранку У нашим доброранку! Буде незабывально!